Вітаю, сябры. Нарэшце нешта атрымліваецца, нарэшце больш-менш роўна ідуць трансляцыі, так што будзем рэгулярна зараз паўторваць гэты момант. Я вас усіх вітаю. Калі ласка, распаўсюджваем стрым, таму што сёння будуць навіны. Сёння мы таксама будзем абмяркоўваць падзеі, якія адбыліся ў Беларусі за астатні час. 5К подписчиков и нема онлайн. Ну, тому что просели вельмі моцна трансляцыі, на жаль, за астатні час, тому что тэхнічна не было магчымасцей. Зараз лепей ўсё нашмат, тому что і камеры, і гук адлажаныя, ОБС-ка працуе, я сабе чую цудоўна. Не падгальмоўваюць трансляцыі, як гэта было раней, так што я спадзяюся, што ў хуткім часе мы, канешне, павяртаемся ў эфір у поўным аб'ёме. І наша аўдыторыя, канешне, будзе пашырвацца. Што сёння галоўнага будзем абмяркоўваць? Ёсць навіны як па Беларусі, так і па Ўкраіне. Яны стасуюцца, вядома, беларуска-украінскіх пытанняў, якія адбываліся за астатні час. На сёння адна з галоўных навін моя такая, што учора быў затрыманы, хутчэй за ўсё, мой сябра, маладафронтавец Денис Урбанович. Вы часта чуеце ў маіх эфірах яго прозвішча. А 16:30 учора стала вядома, што ён перастаў выходзіць на сувязь, і разам з ім быў Арсеній Чыжык. Таксама ён не выходзіць на сувязь, таму чакаем навінаў, якія паведамяць пра тое, што Денис на волі. Не так даўно, нагадаю, быў вызвалены з-за кратаў Трыгубаў. Таксама ён быў затрыманы на 30 сотняў, шукалі яго сябры, і паведаміла вясна, што ён затрыманы быў. Віталь Трыгубаў, хто не ведае, таксама маладафронтавец, вельмі вядомы. Так што спадзяюся, што мы зробім усё магчымае, каб вызваліць нашых хлопцаў з-за кратаў, і больш гэта ніколі не паўторвалася. Паехалі па навінах. Што адбылося? Зараз я пакажу вам адно з фота і заадно дагартаю навіны. Навінаў вельмі шмат, сябры, шчыра кажу, настолькі, што проста не паспяваеш круціць башняй наконт таго, што адбываецца. І так, хроніка палітычнага пераследу за 3 ліпня. Зараз хацела бы паказаць фота. Яна сёння на галоўнай маёй староначкі. Гэта Павел Рабешка, яго затрымалі літаральна учора ў Століне. Стала вядома, што ён з'яўляецца грамадзянінам Украіны, хлопцу 24 гады. Канешне, мы ўжо паспелі нейкія паведамленні атрымаць ад яго. Мы тэрмінова звязаліся з нашымі столінскімі сябрамі, з нашымі столінскімі актывістамі. Ёсць розныя меркаванні, што ён накіраваны або ў пінскі РУС, але таксама нашы сябры паведамлялі, што можа быць такое, што ён накіраваны ў брэсцкі РУС. Таму па месцы жыхарства хлопцы таксама правялі обшук, у якім, па інфармацыі, прымалі ўдзел 5 супрацоўнікаў міліцыі. У яго былі канфіскаваны тэлефон, а самого яго затрымалі і увезлі ў невядомым напрамку. Зараз ёсць такая інфармацыя, што яго затрымалі супрацоўнікі КДБ, і ён знаходзіцца непасрэдна ў пінскім КДБ. Мы чакаем ад нашых столінскіх сяброў паведамленняў наконт Павла. Мы атрымаем з імі сувязь. Літаральна некалькі гадзін таму я прасіла пацвердзіць інфармацыю, ці ёсць нешта вядомае. Мне сказалі, што, на жаль, на дадзены момент, як я зразумела, нават бацькі не могуць яго знайсці. Таму мне вядома, што украінскі бок ужо атрымаў паведамленне пра тое, што грамадзянін Украіны знаходзіцца затрыманым у Беларусі, і хутка, я так разумею, з украінскага боку будуць зробленыя заявы адпаведна Павла. Таму чакаем інфармацыю. Мяркую, што заўтра ў працоўны дзень больш-менш стане вядома. Таксама на рэсурсах украінскіх сёння таксама
так само. Пробачте за каламбур. Адраджені, вітаю, живі вічно. Каспер, вітанечка. Лайк, дякую. Гордон Шамовий, вітанечка. Розповсюджується стрім, тому що новини сьогодні такі гарячі, доволі такі. Так що Павел, я ще раз нагадую, Павел знаходиться зараз хутчэй за ўсё ў пінскім КДБ, ён затриманий. Хутчэй за ўсё гэта павязана з астатнімі падзеямі з чатам ОГСБ, гэта атрады самаабароны. Вось, паведамляюць, што ў рамках гэтай спецаперацыі ў Коскіберу затрымана каля 40 чалавек, але, на жаль, мы не атрымлівалі паведамленняў наконт іншых, таму сачым за сітуацыяй. Таксама людзі былі ўчора затрыманыя ў Брэсце. Я нагадваю, учора праходзіў нібыта Дзень незалежнасці, насамрэч гэта дата адзначана ў нашых хроніках як Дзень вызвалення ад маскавітаў Менску, таму мы датрымліваемся именно гэтай даты, то бок не Дзень незалежнасці, а Дзень вызвалення Менску. І вось у гэты умоўны дзень рэспублікі ў Брэсце былі затрыманыя Зміцер і Юлія Веселіцкія, зараз іх тэлефонны ўзон недасягнення. У Менску быў затрыманы Мінчук Іван Лобыраў. Таксама у Менску каля 19:40 каля дварца спорту затрымалі Артёма Цярэшко. Паведамляюць пра затрыманне Романа Барышэўскага і Дзіну Міхнавец. Каля 16:30, яшчэ раз я падкрэслю, былі хутчэй за ўсё затрыманыя нашы сябры маладафронтаўцы Дзеніс Урбанович і Арсеній Чыжык. І таксама забралі з дому Олега Фаміна. Перад гэтым у яго правялі ператрус і забралі ўсю тэхніку, пакуль яго змясцілі на ІЧУ на Акрэсціна. Вось такой дзень перамогі над акупантамі прайшоў у Беларусі учора. Па Літве хацела бы трошкі прайсціся інфармацыйна, таму што у Літве працягваюцца цікавыя рэчы. Вы ведаеце, што нелегітымны рэжым проста жаждзіць помстай і не ведае, як нашкодзіць Захаду. І вось літаральна сёння у Літве стала вядома, што колькасць нелегальных мігрантаў пераваліла за 1000, і сёння новы пастаўлены рэкорд — 160 людзей незаконна, якія перасяклі мяжу з Літвой. Агульная колькасць нерэгулярных мігрантаў, гэта так называе літоўскі бок вельмі карэктна, 1098 людзей. Летась за ўвесь год затрымана 81, то бок вы ўяўляеце сабе, якія проста лічбы шалёныя. Лагер, я нагадаю, разлічаны ў Літве на 385 асоб, што зараз у 3 разы менш таго, што перасякае незаконна мяжу з Літвой. Антанас Куракас, вітаю. 1660. Вітанечка. Вельмі рада цябе бачыць. Євген Бойка, вітанечка. Дзень змены акупацыі. Так. Што паведамляе памежная служба Літвы? Многія мігранты, затрыманыя друцкенскім памежнікамі, распавядаюць падобныя гісторыі. Яны нібыта вучыліся ў вышэйшых навучальных установах горадні, а мясцовая ўлада ўзяла новую плату для такіх студэнтаў. Іх таксама нібыта выселілі з студэнцкіх інтэрнатаў і вымусілі пакінуць Беларусь. Такія мігранты кажуць, што з-за блізкасці горадні да Літвы яны выбралі іменно гэтую краіну, а не, напрыклад, Польшчу, гаворыцца на сайце памежнай службы Літвы. Паводле інфармацыі літоўскага ведомства, агулам у 2021 годзе 1098 мігрантаў з Беларусі спрабавалі ўехаць у Літву. Гэты лік амаль у 12,5 разоў большы, чым у мінулым годзе. У 2020 годзе на літоўскай мяжы былі затрыманы 81 чалавек, а ў 2019 годзе 46. У 2018 адпаведне 104, у 2017 годзе 72.
У Літве за 2 ліпеня сьогодні затримали 116 мігрантів, які перейшли білорусько-литовську межу за пунктами пропуску, і 1 ліпеня було затримано 150 чоловік. Памежная служба адзначила, што мігранты пачалі ісці і через участкі мяжы, абсталяваныя сучаснымі сістэмамі кантролю. Раней яны ўнікалі такіх тэрыторый. Афіцыйна Вільня абвінавачвае Беларусь у нядбайнасці і ў спрыянні перапраўцы замежнікаў да мяжы Літвы. Міністэрства ўнутраных спраў Літвы і яе прадстаўніца Агні Білатайцы заявіла, што рост колькасці мігрантаў – гэта свядомая палітыка беларускіх, я беру ў коскі, уладаў супраць Літвы. Яна назвала тое, што адбываецца пачаткам гібриднай вайны. Беларускія ўлады, коскі беру, мэтанакіраваны перанакіроўваць мігрантаў да мяжы, збаліваючы іх у краіну пакетнымі прапановамі дзяржаўнага турыстычнага агенцтва, напрыклад, рэйс з Багдаду або Стамбулу і даезд да літоўскай мяжы. Такую версію ў інтэрв'ю Financial Times раней выказвала Габріелюс Ландсбергіс. Прабачце, калі неправільна вымаўляю. І таксама стала вядома, уже не буду всю статтю рэшты чытаць, стала вядома таксама, што з боку кіраўніцтва Літвы зараз разглядаецца пытанне ўсталення рахункаў за гэтых нелегальных мігрантаў у Літву, таму што, давайце аб'ектыўна, гэта сродкі на медычнае абслугоўванне, на харчаванне іх, нейкія умовы, у якіх яны знаходзяцца, гэта таксама пэўныя расходы з боку Літвы, таму зараз на узроўні еўразвязу будзе разглядаць пытанне, каб Беларусь зачыніла гэтыя рахункі, якія вытрачаны на нелегалаў, і я лічу, што ў хуткім часе мы пабачым яшчэ адну стаццю расходаў у Беларусі. Так што трымаем строй, калі хворы на галаву узурпатор лічыць, што такім чынам ён вырашыць пытанне Беларусі, давайце аб'ектыўна. 1660 год, паведамляе мне, Антарас шчыры дзякуй. Там вайна была, калі я не памыляюся ў датах, да 1667 году, бойкі, і дзень вызвалення 1660. Я прапаную гэту дату у будучыні адзначаць сабе. Вітаю вас, вітаю. Дзякуй шчыра, што завіталі. Вызваленне Менска ад маскаля, саме так. Вось, таму чакаем навін з Літвы, чакаем, калі прыляціць новая санкцыя ў бок Беларусі. На мой погляд, зараз ужо замежнікам нічога не патрэбна рабіць, таму што рэжым знішчвае сябе самастойна. Сёння прылеталі нейкія навіны наконт таго, што дарожныя мапы нібыта сагласаваны, усе там дамоўленасці. Украінцы мне пішуць, што Беларусь пад акупацыяй, што ўжо ўсё страчана, і нейкія такія пасіўныя ёсць меркаванні наконт маёй краіны. Сябры, я хацела бы адзначыць, што гэта не першы год, калі мы чынім супраціў маскалям, і я нагадаю, што з падзелу Рэчы Паспалітай ідзе бясконцая бойка і вызваленне Беларусі ад акупантаў. Лукашенка прыйдзе час, рана або позна здохне. Я разумею, што пытанне не выключна ў ім, але ёсць яшчэ нашчадкі літвінаў, якія будуць і далей змагацца за незалежнасць сваёй краіны. Таму, калі ласка, мы не жывем пасівам, наадварот, мы жывем марай у будучыню, таму на актыве, на пазітыве павінны быць, не апускаем рукі, нос па паветры і рухаемся абавязкова уперад, выключна. Як я ўчора крычала, Украіна наперад. Павернемся трошкі да футбола пазней, распавяду свае пачуцці ад учорашняй гульні. Не расчарована абсалютна, наадварот, атрымала нейкі, мабыць, такой шматочак натхнення, таму што яны задалі рух на будучыню, і гэта вельмі прыемна. Наконт нашага галоўнага прапагандона Пазаронку, сёння шмат інфармацыі трапляла пра яго, таму што вы ведаеце, што замовіў
абсалютна хворы на галаву, я не хочу нават прозвішча называць яго, абсалютна бязглузды, ужо паехаўшы дахам, там, як кажуць мае украінскія сябры, флягу аднесла просто на такія расстаянні, що яна ўжо не павернецца, распавёў цікавую гісторыю про те, що на пазаронка быў нейкі зроблены набег, яго нібыта там спрабавалі забіць, і па паведамленнях сінепалага павінны былі адвезці ў лес і нават вырваць яму язык. Вось абсалютна патрасная гісторыя, зараз я трошки гартану да яе і мы з вами абмяркуем. Гэта цудоўна просто навіну. Давайте паглядзім відэа, якое размешчана на рэсурсах было. Гэта, сябры, не жарт, гэта не вольнае кіно, гэта дзейсна прападнеслі беларусам як спробу нападу. Я шчыра кажу, просто гэтыя байкі не то што не верыць, ужо просто брыдка глядзець. Преступников с поличным спецслужбы решили привлечь нашего коллегу к операции, завершенной 1 июля. И сейчас на ваших экранах кадры задержания. В машине некто Дмитрий Сосновский и его подельник. Вот они выходят и направляются в сторону Григория. Как видите, озаренок спокойно идет по дорожке, но в момент нападения оказывает активное сопротивление. Хотела бы зараз звярнуцца да рэсурсу Тутбай, якой цудоўна, на мой погляд, вось гэту ўсю сітуацыю разгарнуў, і яны просто разнеслі ў хламіну гэту ўсю брудзяціну, якую паказалі па меркаванню галоўнага на галоўным тэлебачанні Беларусі. Насамрэч просто Балбате ТВ, якое просто нічога не адзначае. Увечары 3 ліпеня на галоўнаканалах выйшаў сюжэт, якім распавядаюць пра нібыта пакушэнне на супрацоўніка дзяржаўнага каналу СТВ Пазаронка. Я краўляюся, вядома. Па інфармацыі, радыкалы гатавалі пакушэнне на тэлеведучага. Прабачце, я адразу перакладаю з расійскай мовы, тому што чамусьці нашы апазіцыйныя, які яны лічаць ЗМІ, не лічаць неабходным пісаць беларускай, таму на хаду будзем агучваць усе гэтыя версіі. Распавядаем некалькі страннасцяў, нестыковак у гэтай гісторыі. Вітаю. Вольны мастер, вітаю. Василько, вітаю. І так. Пра пакушэнне першым распавёў Лукашенка, яго лукашаўкі 2 ліпеня. Па іх словах, гэта здарылася ноччу 1 ліпеня. Яшчэ раз показываю. Преступников с поличным спецслужбы решили привлечь нашего коллегу к операции, завершенной 1 июля. Вось такая ноч, чамусьці у дзень, я разумею, што лекі неяк па-рознаму працуюць. Зараз хвіліначку, сына, там вода зараз выкіпіць, і мы з тобой зараз будзем ужо палаць просто. Саша, вода. У сюжэце АНТ, паказаным 3 ліпеня, дыктатар кажа за кадрам, каб узяць преступнікаў з палічным спецслужбы вырашылі далучыць нашага калегу Пазаронка да аперацыі, якая адбылася 1 ліпеня. Жыхары дамоў па вуліцы Слабадской, дзе, судзячы за ўсё гэта адбывалася, звярнулі ўвагу на актыўнасць у сваім дварэ. Яны распавелі Тутбай, што на даху адной з многапавярховак з'явілася камера відэаназірання, памецілі яе 1 ліпеня, прыблізна о 18 гадзіне, але яна знікла о 20 гадзіне, і жыхары паведамляюць, што о 19:58 пабачылі над хатамі дрон. На відэакадрах яго камеры таксама прадстаўлены час, судзячы па яго, то затрыманне атрымлівалася 1 ліпеня о 19:58. Таксама выклікаюць сумневы падзельнік Сасноўскі, які трапіў на аператыўныя кадры з з'ёмкі. Тыя, хто
названы радыкалам Дзмітр Сасноўскі. Хто гэта, яго дзяржаўныя каналы не палічылі неабходным распавесці. Судзячы за ўсё, Сасноўскі і падзельнік перад тым, як напасці на Пазаронка, знаходзіліся ў машыне, увага, у якой знаходзілась аж 2 камеры. Паспелі на вось гэтых злачынцаў навесці камеры і нават твар паказаць чалавека, якой гэта ўсё здзяйсняў. Гэта азначае роўна тое, што да аперацыі вельмі рыхтаваліся, і мы вось у гэта фейканутыя, я не ведаю, як гэта назваць, я проста не хачу выцікацца, павінны паверыць. Камера была ўсталявана такім чынам, каб яна была накіраваная на задняе сядзенне. У выніку твар Сасноўскага можна разглядзець. Ён у чорнай вопраткі, на галаве чорная кепка, на падбародкі чорная маска, судзячы за ўсё, зброі ў мужчыны няма. У всякім выпадку яна не трапіла на камеру. А вось апазнаць незванага падзельніка Сасноўскага немагчыма, з-за ракурса з'ёмкі яго твар не трапляе ў кадр. На запісу відэа бачна, што ён быў апрануты ў чырвоную байку, і яго была зброя. Пісталет у кабуры некалькі секунд трапляе ў кадр. Я хацела бы паглядзець на гэтых цудоўных злачынцаў, якія вольна могуць хадзіць і насіць зброю на баку, і пры гэтым не паліцца, што яны лукашаўкі. То бок, ну, шчыра кажу, проста вітанне Дыма Запорожскі, Division Bells, вітанечка, красавчык, вітаю. Сергій Косяк, вітанечка, вітаю. Вероніка, Оленочка, я тобою пишаюся, ти просто суперова білоруска, дякую щиро. Повернемся до лукашавак іх відэа. Пры гэтым кажуць, што аўтоўка была невялічкая, таму што падзельніку прыходзіцца паўзці пра Сасноўскага. Слухайце, я просто, разумееце, я намалявала сабе гэтую карціну вось гэтай спецаперацыі. Я не магу супакоіцца, я шчыра кажу. Я такой смех разбіраю, просто я зараз чытаю, ўсё гэта ў мяне ў галаве будуецца, малюецца, і з'яўляюцца слёзы просто радасці, таму што такія рукажопыя, што просто... Но параўніваеш, зараз мы параўнанне будзем аналогіі з нашымі суседзямі праводзіць, канешне, не з украінцамі, а з тымі, хто лічыць сябе сверхдзяржавай, і вы зразумееце увесь сюр гэтай сітуацыі просто. Судзячы па кадрах, ну вось перапаўзае гэтая вось падзельнік, значыцца, Сасноўскага, выходзіць на вуліцу, і па словах Сенепалага, азаронка планировалася абездвижить, захапіць, бросіць у багажнік. Я нагадаю, што гэта вы нам пішаце, што кляп і багажнік ніхто не адменьвае. Нейкія ланцужкі сувязі бачым, таму, судзячы па відэакадрах, Сасноўскі, яго паплечнік, я не ведаю, як гэта, ну, падзельнік, выходзіць з машыны ад 2, чалавек у бардовай байкі ідзе папераду, і менна ён падыходзіць да Пазаронка і пачынае патасоўку. Я зараз паверну кадр той патасоўкі, гэта просто... Я нагадаю, што бацька Пазаронка ад Мікалая Статкевіча па шчах атрымаў. Вось, і гэта было якасней, чым тыя выпады нагамі і рукамі, якія робяць, ну, Пазаронак, таму што гэта нагадвае, ведаеце, ёсць такая вось асьміножка, і яна шчупальцы кідае, і вось гэта ў выніку, у выпадку, прабачце, Пазаронка самае тое. Сасноўскі таксама напаляецца да супрацоўніка дзяржканалу, і судзячы па відэа, у час нападзення ніякіх актыўных дзеяў ён не прадпрымае, але знаходзіцца побач. То бок ён спачатку, напэўна, планаваў нешта, а потым перадумаў, таму што падумаў, што любой замах зараз будзе расцэньвацца як здрада, і не наносіў Пазаронку ніякіх пашкоджанняў. На кадрах таксама бачна, што ў двары падчас спецаперацыі амаль няма выпадковых прахожых. Ну, калі не лічыць жанчыну ў белым, мне здаецца, яе б затрымалі адразу падчас аперацыі, калі б у яе дзесьці яшчэ была чырвоная стужачка, таму што гэта экстрэмісцкія адзнакі. Вы ведаеце, што белы і чырвоны колер у Беларусі спрымаюцца як экстрэмісцкія каляры, таму
жанчына ў белым, яна вельмі рызыкавала апыніцца дзе-небудзь на акрэсціны на 15 сотняў за тое, што дазволіла сабе апрануць белую вопратку. І тут же два чалавекі, якія фіксуюцца на камеры, а потым разам з астатнімі садзяцца ў прыпаркаваны мікрааўтобус, на кадры попадаюць. І таксама на кадр трапляе бацька, якой ідзе па дарожцы з калыскай за азаронкам, і ў нейкі момант яе бросае і пачынае прымаць удзел у затрыманні. Вось такія свядомыя беларусы, спачатку з дзіцёнкам пагуляў, потым дапамог азаронку застацца з языком у роце. Драка трывала некалькі секундаў. У сваім выступленні Лукашенко адзначыў мужнасць Григорія Пазаронка, якой сам пачаў бароцца з тымі, хто на яго нападаў. Я таксама папрасіў спецслужбы, каб яны паразмаўлялі з Григорыем, каб той пагадзіўся, што называецца, на жыўца, і гэта было вельмі апасна. Але ён, як сапраўдны мужык, пайшоў. Наконт мужика я б тут паспрачалася, вельмі паспрачалася, але з кім мне, з Сінепалам спрачацца. Ён менавіта лепей ведае, якой Григорый мужык. І што самае цікавае, ён першым бандзюгу, якой ішоў на яго, і ён ведаў, што ён азброены, пачаў з ім драку. Ён паваліў яго і пачаў з ім бароцца. Аднак на кадрах бачна, што азаронак некалькі раз датракаецца да мужчыны у бардовай байкі, Сасноўскі жа не паспявае дайсці да тэлевядоўцы. Літаральна праз секунду пачынаецца яго затрыманне. Пры гэтым яшчэ да сваркі, і гэта бачна на кадрах, са стараны аўтастаянкі па дарожцы ўжо бяжыць нехта з сілавікоў. Яшчэ раз паглядзім гэтыя кадры спецаперацыі, якая зараз транслюецца па ўсім свеце, і ўсе ведаюць, якія рукажопыя спецаперацыяністы працуюць у Беларусі. Што мне вельмі прыемна, таму што ў Новай Беларусі галоўнакамандавача з яго лукашаўкамі, канешне, не будзе, і мы будзем рабіць якасныя спецаперацыі па затрыманні тых, хто зараз робіць выгляд, што затрымлівае або фізічна затрымлівае нашых людзей. Усе гэтыя кадры, канешне, папераду, і мне здаецца, нават мае унікальныя спасобнасці наконт здымання таго, што адбываецца вакол, намного якаснее таго, што нам прапануе Пропагандон ТВ. Преступников с поличным спецслужбы решили привлечь нашего коллегу к операции, завершенной 1 июля. И сейчас на ваших экранах кадры задержания. В машине некто Дмитрий Сосновский и его подельник. Вот они выходят и направляются в сторону Григория. Как видите, озаренок спокойно идет по дорожке, но в момент нападения оказывает активное сопротивление. Вось так, сябры, дзе той бой знайсці? Я скіну сябра, не пытанне абсалютна. Рок-мюзик World! Вітанечка. Йохан! Вельмі рада бачыць, дзякую, што далучаецеся. Так што паліць БТ, накручваць перагляды патрэбна, я разумею іх, таму што ресурс на сёння абмежаваны, таксама еўразвяз санкцыямі цудатворнымі дапамагае жыць бал БТ, таму можна іх зразумець. Сёння таксама хацела бы звярнуць увагу на майго сябра, літаральна лічаць астатнія паведамленні трошкі рэмна. Ой, гэта капец, шчыра кажу, просто да слёз, сябры, да слёз, таму што, калі бачыш, такое сарамлівае, нават тыя паведамленні, якія мне пакідалі наконт маёй працы, скажем так, ва Ўкраіне, яно было нашмат якаснее і, на мой погляд, выбухове інфармацыйна, чым тое, што паказалі па Балба ТВ. Лука, звичайно, лайно щите, і, мабуть, він почув шеску, не чув. Я мяркую, што чую, дзесьці яму падгарае па тых, шчыра кажу, па тых кадрах, якія я назіраю з Беларусі, і тое, што адбываецца, я ўпэўнена, што палае там добра, і
ну, шчыра кажу, ён баіцца, ён напужаны, таму казаць, што ніяк над ім гэта не спрацоўвае, вельмі спрацоўвае, і таму я заўсёды кажу, не страчайце, калі ласка, веры ў Беларусь, таму што мы змагаемся, кожны як можа, і ёсць вынікі. Я хацела бы нагадаць таксама некаторую ленту, стужачку навін, які адбыліся на астатнім тыдні, і прысвяціць увагу ўжо тым навінам, якія мне прыватна баляць. Канешне, мы закончым стрым на вельмі пазітыўнай ноце, таму што навіны у нас пазітыўныя, мы не ўтрачаем веру ў Беларусь. І, канешне, все абавязкова будзе добра, таму што я ведаю велічэзную колькасць беларусаў, годных, прыгожых, разумных, якія, я мяркую, павінны будаваць новую Беларусь, таму што наступныя пакаленні, якія будуць гэта адбывацца, канешне, павінны пераймаць досвед разумных, прыгожых і перспектыўных, а не вось гэтай сінепалай саўковай гісторыі 2.0 у горшым яе выглядзе. І так, на тым тыдні Беларусь пазбавілі чарговага чэмпіянату свету. Гэтым разам патрапіла пад раздачу спартовая хадзьба. Еўразвяз не будзе таксама зменьваць кошт віза. Вы ведаеце, што у рамках усходняга партнёрства Беларусь разарвала двухбаковыя умовы, але з боку еўразвязу стала вядома, што сінепалы можа рабіць усё, што заўгодна. Гэта не азначае, што ўсе беларусы датрымліваюць тое ж самыя прыватныя думкі, і сказалі, што пакуль візы, я нагадаю, яны каштуюць зараз 35 еўра, кошт іх не зменіцца, і беларусы змогуць далей рабіць сабе візы. Адзінае, шчыра кажу, я не ўяўляю сабе, таму што велічэзная колькасць дыпламатаў выслана, консулы высланы, з'язджаюць з Беларусі тэрмінова ўсе палітычныя замежныя структуры, таму што вы бачыце, якой ціск аказваецца на польскіх прадстаўнікоў, на літоўскіх прадстаўнікоў, украінскіх прадстаўнікоў. Таму мне здаецца, што ўжо пофігу будзе, колькі каштуе тая віза, таму што фізічна яе зрабіць на тэрыторыі Беларусі будзе немагчыма. Таму я нагадваю, што ва ўкраіне беларусы могуць зрабіць дакументы, могуць адчыніць тут сабе нацыянальныя візы і ўжо спакойна выехаць з поўнай бяспекі ў іншыя краіны. Мы дапамагаем гэта рабіць, гэтыя паслугі з нашага боку усе бескаштоўныя, мы не зарабляем на праекце антыкрызавага цэнтру «Беларускі дом», щоб нам ніхто не вешаў, аніводнай грыўні на сёння валанцёры за сваю працу ўжо год амаль не атрымалі, таму мы спакойна глядзім у вочы беларусам і кажам, не страчайце натхнення, не страчайце веру, таму што заўсёды знойдуцца людзі, якія гатовыя вам дапамагчы і падставіць сваё дружняе плечо. Таксама стала вядома пра журналіста Дениса Івашына. У яго адбыўся сардэчны прыступ, пра гэта паведамляла яго маці на тым тыдні, і яна атрымала адказ, што нібыта з ім усё добра, але шчыра кажу, нешта астатняга часу вельмі часта у тых, хто знаходзіцца за кратамі, пачынаюцца праблемы з сэрцам. Я ні на што не намекаю, але гэта наводзіць на думку, што рэжым, якога ўвогуле не існуе чырвоных ліній, нарываецца такі на тое, што хутчэй за ўсё у новай Беларусі, я лічу, тэрмінова неабходна прыбраць смяротнае пакаранне і пажыццёвае ў карцеры прызначыць замест гэтага ганебнага артыкула. Я буду за гэта тапіць, шчыра кажу, я супраць смяротнага пакарання, але я за тое, каб кожны да канца свайго жыцця адчуваў пакаранне за тое, што ён зрабіў, і гэта будзе вельмі такой добрай гісторыяй у бок тых, хто яшчэ лічыць, што можа дазваляць сабе пераходзіць закон. Я лічу, што гэта
Вось тая гісторыя, якая павінна змяніцца ў Беларусі адну з першых чэргаў у заканадаўстве Беларусі, безумоўна. Я хацела бы звярнуць увагу, што Мікола Дзедок, над якім пачаўся суд, гэта балючая гісторыя для нас. Ён з тых людзей, якія казалі, што калі ты ўжо апыніўся за кратамі, кажы як ёсць. То бок не скрывай нічога, калі даюць нейкія паперы, падпісвай, калі кажуць на камеру сказаць тое, што яны хочуць, кажы, гісторыя потым ва ўсім разбярэцца. І шчыра кажу, калі я бачыла кадры пасля затрымання Міколы, я разумела, што ён трошкі, напэўна, адышоў ад свайго правіла, і з яго выбівалі паказанні даволі-такі жорстка. Вы бачылі гэта ўсё, я не хацела бы зараз яшчэ раз павяртацца ў гэтую гісторыю, яна і так жыве ў нашай галаве. І на судзе, якой адбыўся над Міколам, і мне страшна за яго, шчыра кажу, таму што ён паведаміў рэчы, якія, мяркую, яму не прабачаць. І калі Павел Северынец за «Жыве Беларусь» атрымаў некалькі дзён, ну не некалькі дзён карцеру, а для Павла гэта велічэзная колькасць дзён карцеру. Я нагадаю, што калі яго затрымалі, 75 дзён карцеру было у Павла Северынца. І з «Жыве Беларусь», якую ён выказаў у зале суду, таксама нам стала вядома, што Павла зачынілі ў карцеры за сваю веру ў сваю краіну. Ну, злачынцы будуць пакараны, я ў гэтым упэўнена. Што паспеў паведаміць нам Мікола падчас судовага паседжання? Яму інкрымінуюць 3 артыкула. Гэта артыкул 295, частина 3, незаконныя дзеянні ў дачыненні да прадметаў пераважальнай дзейнасці, якіх грунтуецца на выкарыстанні гаручых рэчываў. Гэта артыкул 342, арганізацыі падрыхтоўка дзеянняў, якая груба парушаюць грамадскі парадак. І таксама 361 артыкул, частина 3, заклікі да дзеянняў, накіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы пры дапамозе інтэрнэту. Я хацела бы адзначыць, што Мікола ні па аднаму з артыкулаў віны свае не вызнаў. Ён паспеў паведаміць нам пра тое, што да яго былі датычныя катаванні. Я хацела бы зачытаць зараз яго з залу суду. Хвіліначку. Я просто бегаю по 1000 паведамленнях, прабачце мне, калі ласка, шмат інфармацыі. Давайте пакуль шукаю з вами трошки почитаю вас. Київ, ударниця, вітаю, Олеже, вітаю громада. Адрадження, Микола сапраўдны герой, так, згодна, абсолютно. Сергей Першак, вітанечка, Антанас, вітання. Итак, давайте повернемся до Миколы, потому что я хотела бы зачитать его цалком, цитовать его поведомление. По матэрыялах справы ператрус у Мікалая адбыўся 11 лістапада, і ён пачаўся ў 23:20, але панятых запрасілі толькі о 12 гадзіны ночы. Панятымі выступалі двое мужчын сталага ўзросту, адзін з іх чуе толькі з слыхавым апаратаў, і наўпрост пабудзілі сярод ночы на ператрус. Трошки падгальмоўваюсь, сябры, прабачце. Зараз я прыберу частку інфармацыі, каб, мабыць, не так. У вопісе рэчаў адсутнічае камера Міколы і некаторыя яшчэ тэхніка, хаця іх забіралі з іншымі рэчамі.
Пасля ператрусу кватэру не апячаталі, яна стаяла адчынена некалькі дзён, у глыбечай двери было нібыта выбіта шкло, вокны былі адчыненыя. Я хацела бы тут адзначыць, што падчас затрымання Міколы мы бачылі кадры супраціву па тых адзнаках, якія сведчылі пра тое, што у хаце адбывалася вельмі моцная бойка, таму што там разнесено было літаральна ўсё, проста ўсё. Вокны, дзверы, пашкоджаная мэбля, разбітыя, паломаныя мебеля, то бок гэта было жорстка. Я ўпэўнена, што Мікола чыніў супраціў да астатняй хвіліны. На судзе пры агалошванні матэрыялаў справы не змаглі агучыць імя сілавіка, які затрымліваў Міколы дзядка. Пракурор казаў, што не можа гэтага зрабіць, пакольку почерк неразборлівы. Вынікі судовай медычнай экспертызы Мікалая дзядка ад 17 і 24 лістапада 2000 зафіксавалі факты забіцця. Крывападцёкі верхняга і ніжняга павек, паясніцы, плечавога сустава, сцёгнаў, 13 траўматычных удзеянняў цвёрдым тупым прадметам, што не характэрна для падзення. Па сцверджанні аднаго з панятых бутэлькі знайшлі толькі тады, калі пры панятых не было, пры ім знайшлі, то бок ні Міколы, я так разумею, ні Міколы, ні іншага панятога не было. На бутэльках нібыта кактэлях молатага, знойдзеных у Міколы, яго слядоў рук не маецца. З 3 знойдзеных на кухні бутэлек на месцы пры панятых ускрывалі толькі адну. І таксама Мінсктранс не мае прэтэнзіяў да Міколы па артыкулу 342 Крымінальнага кодекса пра блакіроўку праспекту Незалежнасці 23 жніўня. Вясна публікуе таксама правову палітзняволенага Міколы дзядка на судзе цалкам. Цытую Мікола: «У 2008 годзе я атрымаў сярэднеспецыяльную юрыдычную адукацыю, скончыўшы каледж БДУ па спецыяльнасці правазнаўства. Працаваў выканаўцам у судзе цэнтральнага раёна Менску, потым юрыстам у прыватнай фірме. У 2015 годзе скончыў Еўрапейскі гуманітарны універсітэт па спецыяльнасці сусветная палітыка і эканоміка. Шмат гадоў удзельнічаў у анархісцкім руху, вёў блог у Тэлеграм і іншых сацыяльных сетках, дзе анансаваў палітычныя падзеі ў краіне, распавядаў аб барацьбе за сваё грамадскае права. 3 ліпеня 2020 года пражываў у пасёлку Сасновы Асіповіцкага раёна, каб не быць у Менску, дзе ішлі масавыя арышты палітычных актывістаў. Што датычыцца абвінавачванняў па артыкуле 361 Крымінальнага кодекса. Размяшчаючы артыкулы і каментары ў тэлеграм-канале Мікола, я рэалізоўваў сваё права на свабоду выказвання. Я ніколі не заклікаў да гвалтоўных дзеянняў у дачыненні да каго-небудзь і ўвесь час падкрэсліваў, што з'яўляюся прыхільнікаў негвалтоўнага супраціву. Лічу, што абвінавачванне цалкам складзена паводле аператыўных фармулёвак. У іх дзеяннях следчы камітэт угледзеў пагрозу нацыянальнай бяспецы, разумеючы пад нацыянальнай бяспекай інтарэсы кіруючага класа. Аднак інтарэсы Беларусі і інтарэсы кіруючага класа гэта не адно і тое ж. З абвінавачвання ж вынікае, што заклікаючы да барацьбы за сваё грамадскія правы, я заклікаў разбураць Беларусь і ствараў пагрозу людзям. Гэта ілжывая падмена паняццяў. Я таксама быў абвінавачванне ў распаўсюджванні ідэалогіі экстрэмізму. У той час, як ні адна палітычная тэорыя, ні адзін падручнік не дае такой ідэалогіі. Канстытуцыя Беларусі гарантуе чалавеку і грамадзяніну права распаўсюджваць любыя палітычныя погляды і прытрымліваецца любой ідэалогіі. У рамках артыкула 361 Крымінальнага кодекса я быў таксама абвінавачваны ў тым, што мае дзеі маглі прывесці да пагрозы жыццю і здароўю людзей. Па-першага, ні аднаго доказу таго, што мае пасты неслі пагрозу жыццю і здароўю каго-небудзь няма, і па-другое, закон прама забараняе будаваць абвінавачванні на згадках і верагоднасці.
Паводле артыкула 342 крымінальнага кодексу, тыя шматлікія маршы, якія праходзілі у тым месяцы ў Менску, я іх не наведваў, бо баяўся, што буду затрыманы і не змагу весці свой тэлеграм-канал. На свой дзень нараджэння, 23 жніўня, я вырашыў зрабіць выключэнне і наведаць марш. Ніякага плана, які ўключае ў сябе парушэнне грамадскага парадку, у мяне не было. Рашэнне наведаць марш я прыняў спантанна і прыйшоў туды адзін. Ніякіх міліцыянтаў, якія былі там і перашкаджалі шэсцю і казалі аб парушэнні грамадскага парадку, я там не назіраў. Выявіў толькі пазней на сваіх фотаздымках. Я не блакаваў транспарт, бо на той момант, калі я выходзіў на праезную частку, яна ўжо была запоўнена людзьмі. Ніякіх заяваў аб незадаволеных грамадзян, якім бы я перашкаджаў, асабіста ў маю адрэсу не паступала. Ні адзін з людзей, сустрэлых са мной там, не выказвалі прыкмет незадавольнасці. Больш за тое, дзесяткі людзей з вокнаў і балконаў на знакі рукамі махалі бел-чырвона-белымі сцягамі, я папраўлю вясну. На шчасце панавала атмасфера ўсеагульнага яднання, дружбы. Таму словы пра тое, што сваёй прысутнасцю я, цытата з абвінавачванняў, абствараў напружанасць у грамадстве, парушаў грамадскія асновы добрапрыстойнасці і ўнутраны спакой грамадзян, гэта хлусня. Наадварот, за ўсё жыццё я не бачыў столькі добрапрыстойных грамадзян у адным месцы. 11 лістапада 2020 года супрацоўнікі карных структур уламіліся да мяне ў кватэру, выламаўшы дзверы і праз балкон разбіўшы шклапакеты. Паміж першым ударам у дзверы і тым, як мяне павалілі на падлогу, прайшло не больш за 5-6 секунд. Я паспеў толькі зачыніць крышку ноутбука і устаць. Я не аказваў супраціву. Тады супрацоўнікі ў ваеннай амуніцыі, як мяркую, сахра, павалілі мяне на падлогу і зашпілілі кайданкі за спіной. Гэта адбылося прыблізна ў 22:20. Усяго ў кватэру ўварвалася 7 супрацоўнікаў. 4 ў цывільнай амуніцыі. Збіваць пачалі адразу, пытаючыся, дзе ў кватэры камеры відэаназірання. Потым яны пачалі агляд памяшкання. Я гэта зразумеў па кроках. Што яны рабілі, я не бачыў, бо я ляжаў тварам у падлогу. І за спробу правапарушыцца мяне білі. Мяркую, што менавіта ў гэтыя хвіліны у шафку на кухні паклалі коктейлі Молатава. Потым да мяне падышоў супрацоўнік, сеў побач на кукішкі і сказаў: «Што ты разумееш, што ты ж разумееш, што з ШИЗа ты не выйдзеш». Стала адразу вядома, што мой тэлефон спачатку спрабавалі атрымаць пароль ад яго. Я адмовіўся, тады мяне пачалі біць кулакамі ў твар і патыліцу супрацоўнікі ў амуніцыі. Я стаў крычаць, тады адзін супрацоўнік узяў з канапы падушку і ўціснуў маю галаву ў яе. Я адчуў, што не магу дыхаць, і паспрабаваў пракрычаць, што скажу пароль. Але яны не чулі і яшчэ некаторы час трымалі маю галаву ў падушцы. Калі яны паднялі галаву, я сказаў, што мне трэба час, каб успомніць пароль, так як я забыў яго ад стрэсу. Тады яны працягнулі біць мяне. Я ўспомніў пароль дзесьці праз хвіліну. Пасля таго, як я сказаў пароль, мяне паклалі тварам у падлогу, некаторы час не білі. Супрацоўнікі з сахра ў асноўным маўчалі. Супрацоўнікі губаза апускалі здзеклівыя каментары і абражалі. Як я зразумеў, іх мэтай было максімальна зламаць сілу волі і паралізаваць страх. Яны казалі: «Думаеш, што ты ў бяспечным месцы? Ты гаварыў, што ціск бывае псіхалагічны і фізічны. Сёння мы цябе будзем і псіхалагічна, і фізічна. Што, Мікола, думаў, зашыфраваўся? Мабыць, цябе абассаць?» Супрацоўнік, апазнаны мной як Харэўскі, узяў з тумбачкі маю банкаўскую картку, стаў тыкаць ёю мне ў твар і казаць: «Усё ў даход дзяржавы». Больш пагроз выказваў супрацоўнік, апазнаны мной пазней як Тарасік Іван Александрович. «Павязем цябе ў лес, распранем і паглядзім, чым ты жанчын задавальняеш. Ці ты можаш толькі мовай. Цяпер паедзем у гестапа, а там ты будзеш плакаць і ненавідзець сябе». Як я зразумеў, гестапа называлі паміж сабой будынак на Рэвалюцыйнай 3.
Пры гэтым мяне няспынна абражалі і білі, бралі падушку і катавалі. А калі прыехалі супрацоўнікі, забаранялі глядзець на сябе і білі, калі я ўздымаў галаву. Яны сказалі, што зараз прывядуць панятых і будзе ператрус. І калі я буду пры іх крычаць ці скардзіцца, то мяне будуць біць і здзеквацца. А калі я буду маўчаць, то паедзем дадому. Два супрацоўніка сышлі, пакінуўшы мне з 2 пенсіянерамі, у якіх я даведаўся сваіх суседзяў. Тады яны пачалі ў прысутнасці паднятых вадзіць мяне па пакоях. Рукі ўвесь час былі зашчыплены ў кайданках. Ззаду пры гэтым сцягнутыя з такой сілай, што я з цяжкасцю і далей неразборліва. Калі мы зайшлі ў пакой, дзе раней жыла дзяўчына Алёкса, Александр Іванович пачаў браць жаночае адзенне і майкі, прыкладваць да мяне і пытацца: «Гэта не тваё? А гэта не тваё?» Астатнія супрацоўнікі пры гэтым смяяліся. У апошнюю чаргу прайшлі ў кухню, дзе, калі я заходзіў, на стале ўжо стаяла бутэлька з жоўтай вадкасцю. Гэта я ўжо апісваў, паўторыцца не буду. Я адразу сказаў, што гэта не маё. Тады супрацоўнікі сталі шукаць падтрымкі ў панятых, пытаючыся, ці бачылі яны, як даставаліся бутэлькі, і яны сказалі, што так, бачылі. У панятых таксама пыталіся, ці адчуваюць яны пах. Яны сказалі, што адчуваюць. Нават у прысутнасці панятых Тарасік у адкрытую казаў, што будзе мяне біць. Панятыя ніяк не рэагавалі і рабілі выгляд, што яны гэтага не заўважаюць. Калі яны адварочваліся або стаялі далёка, ён стараўся ўціхую мяне ўдарыць. У цэлым ператрус праводзіўся павярхоўна, хутчэй да выгляду. Было ясна, што цікавасць уяўляюць толькі тэхніка і я. Пасля пачаўся пералік грошай, канфіскаваных з маіх канвертаў, таксама рэчы, якія былі падрыхтаваны для канфіскацыі. Яны былі пакладзеныя на канапу. Хачу абвергнуць словы панятых аб тым, што я адмаўляў прылежнасць рэчаў. Гэта неправда. Я адразу сказаў, што відэакамера і грошы належаць мне. Сярод канфіскаваных рэчаў на канапу была выкладзена камера Canon, штатыў і наручныя гадзіннікі Casio. Усяго гэтага я не знайшоў у вопісу канфіскаваных рэчаў. Гаспадыня кватэры іх таксама не знайшла. Таксама ў дакументах я не знайшоў прыкладна 1000 рублёў. Мяркую, што гэта ўсё камера, штатыў, гадзіннік, 1000 рублёў скралі супрацоўнікі Губазіка, скарыстаўшыся тым, што я, па-першае, большую частку часу нічога не бачыў, бо ляжаў тварам у падлогу, па-другое, быў дэзарыентаваны і падаўлены, каб уважліва чытаць спіс канфіскаванага. З гэтай нагоды маім адвакатам была пададзеная скарга. Пасля пераліку грошай супрацоўнікі паставілі мяне аднаго ў нацюрморт, чорна-чырвонага сцяга, анархісцкага плаката, паляўнічага нажа і падкінутых кактэйляў молатава, знялі ўсё гэта на смартфон. Тады адпусцілі панятых. Было гэта каля 12 гадзін 30 ночы, мяне паставілі тварам да сцяны. Я паспрабаваў завязаць з супрацоўнікам размову, пытаўшыся, навошта мяне біць. Алёкса адказаў, што я ім ужо не патрэбны, бо я адпрацаваны матэрыял. Тарасік адказаў, каб стрымаць маральнае задавальненне. Астатнія жартавалі і смяяліся. Мяне перыядычна працягвалі біць, наносячы ўдары рознай сілы па галаве, па спіне, па нагах і ў грудзі. Як я зразумеў, іх тактыкай было пастаянна трымаць мяне ў напрузе, каб я не ведаў, калі і ў якое месца мяне прыляціць чарговы ўдар. Не мог расслабіцца ні на секунду. Супрацоўнікі адышлі ў канец вялікага пакоя, і адзін з сахраўцаў вывеў мяне ў калідор, каб я не чуў, аб чым яны раюцца. Наогул, з моманту затрымання супрацоўнікі ў цывільным безупынна тэлефанавалі і давалі справаздачу начальству, альбо ім тэлефанавалі. Асабліва Алёкса не выпускаў з рук тэлефон. Параіўшыся, мяне вярнулі ў пакой, дзе Алёкса сказаў, што мне цяпер трэба сказаць на камеру, што яны скажуць. І дадаў: гэта відэа мы запішам з болем або без. Пасля чаго ударыў мяне кулаком у грудзі. Я столкнуўся, патыліцаў аб сцяну і ўпаў. Спыталі, ці буду я гаварыць на відэа. Я маўчаў. Тады малады супрацоўнік завёў мяне ў каморку, памяшканне памерам 1 на паўметры, пусціў туды слёзатачывы газ з балончыка, падпёр дзверы з сабой. Я адчуў, што не магу дыхаць, і сказаў, што скажу на відэа, што трэба. Тады той жа супрацоўнік выпаў у інтэрнэт.
А у тебе нема коштів? Зараз я хвилиночку, я погляжу, мабуть, обновиться трансляція і закину кошти тобі. Все добре. Пробачте, так, тут технічно трошки було. Так, технічно трошки були затики, я на іншому Wi-Fi. Пішов вже нет, окей, так. Скончилися гроші, треба закинути на телефон. Працягваем. Пасля мяне вярнулі ў кватэру і некаторы час каля хвіліны не чапалі. Як я зразумеў, чакаючы максімальнага эфекту ад перцовага балона. Пасля гэтага супрацоўнік, якога іншыя называлі следчыя, казаў, што калі я ўсё правільна скажу, то мне дадуць памыцца. Я пераказаў усё, што ад мяне патрабавалі. Алёкса пры гэтым здымаў на свой тэлефон. Пасля мне далі памыцца, расшпілілі адзін бранзалет кайданкаў. Пакуль я мыўся, малады супрацоўнік у мяне за спіной трашчаў электрашокерам. Распытваў, ці ведаю я, што такое дыскатэка. Гэта калі затрыманага б'юць электрашокерам па кайданках. Пасля мне сцягнулі адзін бранзалет. Далі сабрацца і апрануцца, але гадзіннік узяць з сабой не дазволілі. Як я казаў вышэй, іх наогул нідзе не аказалася. Пакуль я апранаўся, мяне не білі, але абражалі і здзекаваліся. Сыходзячы з кватэры, адзін з супрацоўнікаў прапанаваў мне ўзяць з сабой ваду, але я адмовіўся. Ад стрэсу піць я не мог. Адкрыўшы халадзільнік, ён здзівіўся таму, што ў мяне так мала прадуктаў. Пасля мяне павезлі ў мікрааўтобусе, які быў прыпаркаваны ў двары. Там мяне пасадзілі на падлогу і павезлі ў Мінск, па дарозе мяне не білі. Супрацоўнікі спрабавалі ўступіць са мной у палітычную дыскусію. У прыватнасці малады супрацоўнік сказаў, што мы, актывісты, блогеры, самі ствараем у краіне нестабільную абстаноўку, а потым скардзімся, што нас б'юць і арыштоўваюць. Астатнія казалі, што народ у Беларусі падзяліўся, што большасць прагаласавала за Лукашэнку, а хто сцвярджае адваротнае, ты хлусіць. Калі мяне высадзілі, я ўбачыў па вуліцы рэвалюцыйны будынак Губазі, куды мяне завелі, нагнуўшы галаву і надзеўшы на яе капюшон. Гэта было каля першай гадзіны ночы, 1:30. Павялі ў кабінет, дзе знаходзіцца ў правым калідоры, калі стаіць спіной да цэнтральнага ўваходу, 4-ты кабінет ад пачатку калідора па правым яго баку. Паставілі на калені тварам да сцяны, сталі зноў пытацца пароль ад жорсткага дыску. Я называў пароль ад аперацыйнай сістэмы. Яны казалі, што ён не падыходзіць. Супрацоўнік казаў: «Коля, цяпер будзе балюча». Праз некаторы час я папрасіўся ў туалет, і супрацоўнікі Сахра мяне завялі. Пасля вярнуліся ўжо ў іншы кабінет, 3-й ад пачатку калідора, таксама па праваму яго баку. Верагодна, кабінет Тарасіка, як я зрабіў выснову з размяшчэння яго працоўнага стала. Там было, акрамя Тарасіка, яшчэ 3 супрацоўнікі, усе з сваімі працоўнымі сталамі. Супрацоўнікі з маім ноутбукам сидзеў таксама. Як у тым, пазней ён даваў каманду, калі біць мяне, калі перастаць. Супрацоўнікі Сахра губопаўцы адпусцілі дадому. Усе прысутныя ў масках і вельмі стараліся не дазваляць мяне ўбачыць іх твары, нават у масках. Мяне паклалі тварам у падлогу. Хтосьці падышоў, супрацоўнік увесь у чорным і з дубінкай. Мяне спыталі пароль ад жорсткага дыску, я сказаў, што не памятаю. Тады мяне сталі біць дубінкамі. Супрацоўнік у чорным, паміж сабой яны называлі яго Гена, хутчэй за ўсё выдуманае імя. Білі па лытках, сцёгнах, ягадзіцах, спіне і баках. Пасля некалькіх адмоваў Тарасік сказаў, што будзе біць мяне па геніталіі і згвалтуюць дубінкай. Пагражалі біць электрашокерам, сказалі, што будуць мачыцца на мяне. У прамежках паміж падыходамі перыядычна біў 3-й супрацоўнік. Пасля 4 ці 5 збіванняў я даў пароль ад жорсткага дыску. Запісалі яго на лісціку паперы, але кампутаршчык яго неправільна ўвёў і мяне сталі біць зноў. Так як адна рука ў мяне была адшпілена, я спрабаваў ёю закрывацца, але адбілі некалькі пальцаў. Супрацоўнік у чорным падняў маю нагу і стаў мяне біць дубінкай па пятках. І так некалькі разоў, пакуль камп'ютаршчык не ввёў правільна пароль. Увесь час гучала неразборліва. У нейкі момант з дыялогу супрацоўнікаў я зразумеў, што кабінет зазірнуў хтосьці з прэтэнзіямі або пытаннямі з нагоды крыкаў.
Мяркую, што гэта быў дзяржаўны, бо нікога ў будынку больш не бачыў. Тарасік паслаў яго мату і сказаў, цытата: «Калі гэты добрак яшчэ раз прыйдзе, я сам яго разарву». Далей нецэнзурная брань. Пасля таго, як яны атрымалі доступ да ноутбука, сталі патрабаваць пароль ад двайной аўтэнтыфікацыі да аккаунта Telegram. Я яго не памятаў на памяць, таму давялося ім сказаць шлях да файла, дзе ён быў запісаны. За гэты час мяне білі яшчэ некалькі разоў. Я заўважыў, што яны змянілі тактыку. Спачатку збівалі, а потым адразу задавалі пытанні. Калі яны білі, я стараўся адхінацца, таму ў нейкі момант Тарасік пачаў наступаць нагой мне на твар. І толькі тады я стаў лепш адхінацца. Калі яны атрымалі доступ да майго аккаунту, то стала услых разважаць, як распарадзіцца маім тэлеграм-каналам. Пыталі, калі мае таварышы падымуць кіпіш з нагоды маёй адсутнасці. Кампутаршчык сказаў, што цяпер напіша маёй дзяўчыне, што ў мяне ўсё добра. Потым я даведаўся, што ён сапраўды гэта зрабіў, імітуючы мой стыль на беларускай мове. У прамежках паміж гэтым мяне білі проста так. Напрыклад, Тарасік пасля таго, як яму прынеслі запараную вермішэль, сказаў: «Цяпер даем раўтон і буду цябе біць». Нецэнзурна. Стараліся біць у адно і тое ж месца, пашмат разоў, каб было больш балюча. Пасля чарговага забіцця Тарасік сказаў, што ўжо стаміўся і са словамі «старасць не радасць» сеў на сваё працоўнае месца. Астатнія супрацоўнікі засмяяліся. Таксама мне пагражалі, што калі я не скажу патрабаванае, то а 6 раніцы пачнуць прыходзіць іншыя супрацоўнікі ГУБАЗ і мяне пачнуць біць усе па чэрзе. Я зноў спытаў, за што мяне б'юць, калі я даў патрабаваную інфармацыю, на што Тарасік сказаў: «За тое, што ты ёсць». Пасля Тарасік прынёс бутэлькі, падкінутыя ў кватэру, і стаў засоўваць горлышкі бутэлек мне ў рот. Я спачатку не зразумеў, што ён робіць, а потым ён сказаў пляваць у рыльца і прыкладваў бутэлькі да маіх далоняў, кажучы сціскаць. Тады да мяне дайшло, што ўсё гэта робіцца для дактыласкапічнай экспертызы. Так ён зрабіў відавочна з кожнай бутэлькай. Я ўжо не супраціўляўся. Потым кожную бутэльку ён спакаваў у асобны чорны пакет. Тым часам іншы супрацоўнік працягваў працаваць над тэлеграмам, пытаўся пра людзей з майго спісу кантактаў і пра адмінаў іншых каналаў. А таксама хто з дзейных супрацоўнікаў МУС мне дапамагае, хто фінансуе акцыі пратэсту. Спыталі, навошта я апублікаваў адрас супрацоўнікаў міліцыі. Я сказаў, што неабходна выклікаць грамадскае асуджэнне, тады мне сталі збіваць утрох. Потым мяне паднялі і сказалі падпісаць паперы, якія надрукаваў адзін з супрацоўнікаў. Я падпісаў усё не гледзячы. Тым часам іншыя працягвалі здзекавацца. «Давайце яго абассым». «Ну што, Мікола, не хочаш стрым правесці?» Тарасік прапанаваў: «А давайце я на яго сяду, а вы сфоткаеце». Але астатнія не падтрымалі яго прапанову. Потым мяне паставілі каля чырвона-зялёнага сцяга і сказалі прасіць прабачэння перад супрацоўнікамі за тое, што я выкладываў іх дадзеныя, і параіць іншым так не рабіць. Тарасік сказаў: «Калі ўсё правільна скажаш, я цябе біць не буду». Супрацоўнік у чорным сказаў: «А я за сябе не адказваю». Тут жа Тарасік стаў патрабаваць, каб я сказаў на камеру, што я чмо і лайно. Я гэтага казаць не стаў, здымаў мяне на камеру ўсё той жа малады супрацоўнік, што быў на затрыманні. Тарасік яшчэ ж хацеў, каб я заплакаў на відэа. Ён кажа: «Пусці слязу, а то зараз мы пусцім». Але я не плакаў. Пазней я даведаўся, што гэтае відэа паказвалі па БТ, як доказ таго, што я раскайваюся ў сваёй анархісцкай дзеяльнасці. Адразу пасля здымкі іншы супрацоўнік прапанаваў: «Давайце сцяг спалім у двары. На яго смартфон адкруцім час запісу і заўтра здымем». Як я зразумеў, каб павесіць на мяне яшчэ адзін артыкул. Але астатнія пасмяяліся і не падтрымалі. Мяне зноў паклалі на падлогу і сталі весці прафілактычную гутарку. Так я зразумеў, што катаванні хутчэй за ўсё збольшага скончыліся. Ад мяне патрабавалі, каб я даў слова гонару, што я больш ніколі не напішу, не скажу нічога дрэннага пра супрацоўнікаў ГУБАЗік. Потым мне сказалі, што калі я камусьці скажу ці паскаржуся аб тым, што тут са мной адбывалася, то яны прыедуць у ІЧУ і ўсё тое, што адбывалася, падасца мне дробязю. Я з усім пагаджаўся.
Сілавікі казалі, што мне тут усё жыццё не будзе, што мне прыйдзецца з'ехаць з краіны. Таксама ж казалі, што я атрымаю 7-9 год. Ды і тое, калі буду супрацоўнічаць са следствам. А калі буду скардзіцца на тое, што было тут, то мне будзе 411 артыкул. Гэта не падпарадкаванне адміністрацыі калоніі. У калоніі мне не дадуць жыцця і зробяць пеўням. Тарасік сказаў, ёсць у калоніі асуджаныя, што з намі супрацоўнічаюць. Ты ж і сам сидзеў, усё ведаеш. Калі яшчэ адкрыеш рот пра супрацоўнікаў, то я прыеду на зону і асабіста цябе дубінкай кончу. А пасля утаплю ў парашы. Ты не з тых зрабіў ворагамі, з намі змагацца няма сэнсу. Яны ўдакладнілі, што я ў ІЧУ буду казаць пра сляды збіцця. Я адказаў, што буду казаць, што ўпаў. Тады мяне вывелі і адвезлі на Акрэсціна. У машыне мяне пачало калаціць. Адзін з сілавікоў пачаў пытацца, што са мной, і хвалявацца, каб мяне не звінтавала ў машыне. Мандраж у яго што, не бачна, адказаў іншы сілавік. На гадзінніку машыны было 5:24 раніцы. Сілавік, які вёў машыну, яшчэ раз нагадаў, каб я маўчаў пра ўсё, што адбываецца. Сказаў, будзеш пісаць скаргі, раскажаш адвакату, ідзі на судзе, не выйдзеш ніколі. У ІЧУ супрацоўнік Губазік сышоў толькі пасля майго асведчання, каб упэўніцца, што я не буду скардзіцца. Да ўсяго сказанага дадам. З моманту выхаду на волю ў 2015 годзе мне 4 разы затрымлівалі. 9 разоў судзілі па экстрэмісцкіх матэрыялах за мае допісы ў сацыяльных сетках. Усё апісанае я разглядаю як барацьбу з свабодай слова і асабістую помсту супрацоўніка Губазік. І пазней мне стала вядома, што пагрозы паступаюць маім блізкім. Пасля майго затрымання ім пісалі ананімы ў месенджеры, што ў турме мяне чакае самае страшнае, што мяне зробяць апушчаным, што ў калоніі мяне заб'юць і спішуць на праблемы з сэрцам. Негледзячы на гэта ўсё, я не прызнаю сябе вінаватым. Мая дзейнасць носіць і будзе насіць асветніцкі характар. Мая мэта пабудова свабоднага грамадства. Таксама я хацела бы нагадаць, як яго затрымлівалі. Мікола Дзядок быў затрыманы позна ўвечары 11 лістапада супрацоўнікамі Губазік і МУС у загарадным доме ў пасёлку Сасновы. Пры затрыманні ён быў моцна збіты, у вочы яму распылілі пярцовы газ. Гвалтам прымусілі зняцца на камеру для роліку МУС. Пасля затрымання адвезлі ў Мінск, у Губазік. Там ён 4 гадзіны прыляжаў тварам у падлогу. Яго катавалі, збівалі дубінкай, білі электрашокерам па пяткам, пагражалі згвалтаваннем. У Міколы патрабавалі называць паролі і адміністратару тэлеграм-каналу. Затым яго адвезлі ў ізалятар на вуліцы Акрэсціна, пазней перавялі ў СІЗА на вуліцу Валадарскага. Пасля тое, што нам стала вядома з залы суду, дзе знаходзіўся Мікола, аб'ектыўна ўсё гэта мы агучвалі цягам году. Мы агучвалі тое, што рэгулярна на розныя месенджеры розных актывістаў розных рухаў прыходзіць паведамленні пра тое, што чым гучней мы працуем, тым горш мы робім ім. Але мы ведаем пазіцыю нашых сяброў, якія зараз знаходзяцца за кратамі. Мікалай Статкевіч падчас пачатку судзілішча першы, што сказаў, гэта «Жыві Беларусь». Такім чынам ён даў нам на волю паведамленне, што яны там змагаюцца. Я ганаруся Міколам Дзядком. Я ведаю, што гэта вельмі класны хлопец. І я абсалютна ўпэўнена, што калі ён будзе на волі, ён абавязкова павінен прымаць актыўны ўдзел у будаванні новай Беларусі. Ён унікальны. Я з задавальненнем глядзела яго стрымы і мела павагу быць знаёмай з ім прыватна. Таму я сёння азнаёміла вас з гэтым не дзеля таго, каб чарговы раз падкрэсліць,
што яны там у небяспецы. У чарговы раз заклікае да тэрміновых неадкладных санкцый і не чакаць трыгераў за кратаў. Не патрэбна чакаць, пакуль сэрца Дзениса Івашына пачне падаваць адзнакі таго, што яно працуе дрэнна. Не трэба чакаць, пакуль Вітольд Ашурак упадзе роўна столькі раз, колькі неабходна дзеля таго, каб яго пахавалі пад чырвона-белым сцягам. Мы крычым на ўвесь свет, калі ласка, наша краіна пад дыктатурай, яе фінансуе іншая дыктатура, якая зацікаўлена ў тым, каб мы атрымлівалі гэтыя паведамленні штодзённа. Яны кіруюцца страхам, яны кіруюцца запужваннямі, яны не прапануюць нам прыгожую квітнеючую краіну, стабільна працуючай эканомікай, з здраваахаронай, якая будзе абараняць людзей, а не даваць статыстыку 10 загінутых на дзень. Усё гэта барацьба. Тыя, хто не верыць у Беларусь, здрадзілі ёй. Мы не можам і не маем права апускаць рукі і казаць, што мы стаміліся. Мікола не стаміўся. Мікола знайшоў у сабе сілы распавесці падчас судовага паседжання ўсё тое, што з ім адбылося. Я не ведаю, ці будзе нейкая помста за гэта яму. Але ён ад сябе зрабіў усё магчымае. Калі, беларусы, у вас няма часу на акцыі, калі вы стаміліся ад таго, што адбываецца вакол вас, павяртайцеся сваімі думкамі ў камеры, дзе знаходзяцца нашыя хлопцы. І уявіце сабе, у якіх яны знаходзяцца ўмовах. І ці можам мы сказаць сабе, што мы трошкі стаміліся, або ў нас няма часу, або ў нас няма рэсурсу працаваць. Знаходзіце ўсе магчымыя спосабы спыніць гэты гвалт. Я заклікаю вас да гэтага. Толькі мы здатныя выправіць сітуацыю, якая пачалася ў Беларусі. Не першы год. Гэта ўсё з пачатку 90-х цягнецца, і Лукашенко сядзіць не таму, што ён любіць уладу, таму што ён разумее за тое, што ён зрабіў. Ён цягне за сабой ланцуг паплечнікаў, які павінны быць пакараны. Мы не можам прабачыць тых загінутых, тых забітых, якія трапілі пад рэпрэсіўны каток рэжыму Лукашенка. Тысячы беларусаў зараз знаходзяцца за кратамі. Так, дзесяткі тысяч рэпрэсаваных. Але, сябры, нас мільёны. Нас мільёны ў Беларусі і нас мільёны за мяжой. Няўжо мы не можам справіцца з адным ублюдкам? Знайдзіце ў сабе сілы. Мікола прайшоў катаванні. Яны былі агучаны, яны зараз на ўсіх рэсурсах. Ці можам мы гэта прабачыць? Ці можам мы прабачыць смерць? Ці можам мы прабачыць захварэўшых, хто знаходзіцца за кратамі, каму не надаецца медычная дапамога? Нашы дзеці непаўналетнія зараз за кратамі. Мае дзеці на волі. Именно з-за гэтага я вымушана была пакінуць Беларусь. Таму што яны бы сталі разам з тымі, праз каго можна ціснуць на мяне, каб я зачынілася. Я інструменты ціску па меркаваннях улады забрала з сабой. І працягваю працаваць. З абмежаваным рэсурсам. З абмежаванымі магчымасцямі. У мяне заручнікамі выступаюць мая сям'я ў Беларусі, мае паплечнікі, якія знаходзяцца за кратамі. Але яны кажуць, працуй, крычы на ўвесь свет пра нас, таму што мы пра сябе сказаць не можам. Памятайце пра іх. Напрыканцы, канешне, я хацела бы выйсці на пазітыў. Мы будзем змагацца. Беларусь перадусім. Нягледзячы на тое, што нам прапануюць. Зараз я пакажу вам кадры той новай Беларусі па лукашэнкаўску, якія сведчаць пра тое, во што мы ператвараемся. Вось тая Беларусь, якую яны нам прапануюць і супраць якой мы выступаем. Гэта на дзень
Менску, на дзень вызвалення Менску. Па меркаваннях вось так павінен выглядаць дзень рэспублікі па-лукашаўкаўскі. Таму давайте будзем падзяляць, што ёсць свята Беларусі, а што ёсць свята Лукашаўк. Гэта вядомая на сёння худрук Купалаўскага тэатру. Вось гэты чалавек па меркаваннях некаторых якраз такі прадстаўніком культурнай складавой Беларусі з'яўляецца вядомая Вольга Нефёдова, якая зарабляла свайго часу на татушках. За $3 яна агучыла рэкламу тату-салону, чым і праславілася, ну і час ад часу была «Я бацькастан» на вядомых радыёстанцыях Беларусі. Дык вось прапаную вам паназіраць, што «Я бацькі» нам прапануюць і супраць чаго мы вядзем такую актыўную барацьбу. Я хотела бы скончыць свой эфир. Сергей Пішак, сижу на скамейке. Зустрічав сюди, бачу, включав. Гарна квітка. Мені приємно, що ви даруєте добрий настрой один одному. Час від часу у мене бувають так само хвилини розчарування, але сябри, давайте об'єктивно, ми всі живі. Єбацький двіж, так. Ну, я вам так скажу, у нас галоўнакамандавач зараз, ён галоўнакамандуе галоўнай партыі «Я бацькастан», «Я бацькі», таму вось яскравы прыклад, супраць чаго мы выходзім, і я лічу, што тут дадаваць няма чаго. Паглядзіце на мяне. Сёння нядзеля, у мяне няма апухласці сувот ніякіх. Таму я лічу, што вот это стала кіраўніком Купалаўскага. Так, я калі пабачыла, ёсць яшчэ на балбатэтавыя інтэрв'ю гэтай непаважанай, мною абсалютна ніколі не паважала Нефёдову, абсалютна заплыўшая, спіўшаяся баба, якая зараз... Вы ўсё бачылі, што я вам буду казаць. Я хацела бы выйсці на пазітыўны, канешне, кірунак, і я хацела бы зараз зачытаць Андрэя Саннікава. Я нагадаю, хто не ў курсе, нашы сябры па кааліцыі «Еўрапейская Беларусь», сябры якой зараз, у тым ліку Шэры Кот, зараз знаходзяцца за кратамі, за якіх я таксама ару. Калі ласка, так, ёсць сябры, за якіх вельмі моцна баліць, і я з задавальненнем прачытаю нашага сябра па кааліцыі, вядомы апазіцыйны палітык Андрэй Саннікаў, кіраўнік руху за Еўрапейскую Беларусь, Еўрапейская Беларусь, прабачце, это ўжо за на украінскі напрамак такой. Так, свядомы змагар ведае, што 3 ліпеня вызваленне Менска з маскоўскай акупацыі. Абсалютна верна, Таццяна Ламейка, вітаю вас. Мне вельмі прыемна, як вы размаўляеце ў чаце адзін за адным, прабачце. Андрэй Саннікаў сёння напісаў: Мікола Статкевіч, як і большасць беларусаў, ніколі не прызнаваў фальшывы дзень незалежнасці, які узурпатар прызначыў на 3 ліпеня сабе на пацеху. Але ён, як і большасць беларусаў, шанаваў гэты дзень як дзень вызвалення Менска ад нацысцкіх акупантаў, паважаў і святкаваў.
праводзіў акцыі пратэсту, за якія яго кідалі за краты спатканцы тых самых акупантаў. Сёння ён зноў у вязніцы, яго зноў судзяць акупанты. Тым разам не проста на зачыненым працэсе. Суд адбываецца ў будынку СІЗА, ачэпленым аўтазакамі і паўзмоцненай аховай унутры. Кароткае відэо, у клетку заходзіць ваеннапаланены акупацыйным рэжымам Лукашэнкі. Статкевіч заходзіць імгненна пазнавальныя сваёй асабістасцю і сабранасцю, накіраваны на барацьбу. Мяркую, не толькі я гэта ўбачыў, як рашуча, амаль у баксёрскай стойцы зайшоў Мікола ў клетку. А скаваныя кайданкамі рукі за спіной азначалі страх цюрэмшчыкаў, а не меры засцярогі. Увайшоўшы ў клетку, Мікола коротка і дзелавіта сказаў: «Жыве Беларусь!» Гэта не быў лозунг, гэта быў загад беларускага афіцэра ўсім нам: «Жыве Беларусь!» Сказаць, што ён герой, неяк не вельмі дарэчна, на мой погляд. Сёння героямі абвяшчаюць іншых, тых, хто хайпануў на гістарычным моманце альбо запісаў ментаўскае відэа. Паняцце гераізм сёння паступова дэвальвуецца. Можа, гэта і не дрэнна, бо для перамогі рэвалюцыі патрэбна не ўспышкі гераізму, а настойлівасць, паслядоўнасць і штодзённая свядомая праца. Недарэчна і жадаць Міколы трымацца. Гэта нам варта павучыцца ў яго ўменню стаічна выносіць усю брыдоту ад тых нелюдзяў, хто яшчэ служыць гэтаму рэжыму. Статкевіч, безумоўна, выбітная постаць не толькі нашага сённяшняга палітычнага жыцця, але ўсёй нашай гісторыі. Да яго і трэба ставіцца як да нашага выдатнага сучасніка, як да рэальнага лідара апазіцыі, паслядоўнага і ахвярнага змагара за свабоду нашай краіны. Таму, калі Статкевіч згадвае «Жыве Беларусь», мы павінны адказваць «Рэй». Дзякуй. Дзякуй шчыра нашым сябрам. Нам яго вельмі не хапае, дарэчы. Шчыра кажу. Вось зараз я адчуваю ў поўным аб'ёме, як не хапае Мікалая Статкевіч. Ён мог нас матываваць парай слоў. Мы ніколі не адмаўляліся выходзіць на вуліцу. Хаця я пры гэтым заўсёды казаў, гэта вашае прыватнае меркаванне. Вы маеце права адмовіцца. Вы маеце права не выходзіць, таму што я вас папераджаю, для вас гэта небяспечна. Я вас папераджаю про тое, што вы можаце не павярнуцца дадому, таму калі вы выходзіце з дома, калі ласка, павітайцеся з сваімі дзецьмі, таму што ўвечары вы можаце іх не пабачыць. Мы выходзілі, мы гэта ведалі. Шмат маіх паплечнікаў былі затрыманы. Шмат людзей, у каго тэрміны проста зашквальваючы. Я нагадаю, што Алексей Кірэеў 6 разоў быў затрыманы. 6 разоў знаходзіўся за кратамі. Вероніка Мішченка правела 30 днёў арышту ў карцеры. Калі яна выйшла, на маім канале ёсць відэа, дзе Вероніка павяртаецца і на яе целе проста няма жывога места. У яе сачылася проста сукровіца з цела, таму што увесь час, гэта было лета, яна знаходзілася без вады. Воля Мікалайчык, якая таксама знаходзілася ў карцеры увесь час, якой яна была ў камеры, распавядала, што ні вады, ні прылад гігіенічных ёй не выдавалі. Калі вы стаміліся, вы здрадзілі Беларусі. Кожны дзень, кожны дзень па сваіх магчымасцях. Я таксама абмежавана, у мяне няма крутога абладнання, у мяне няма спонсараў, якія набылі бы мне гэтае абладнанне. У мяне літаральна ёсць мая невялічкая камера, мой тэлефон і аграменная матывацыя працаваць далей. Таму, беларусы, не смейце апускаць рукі. Яны ў нас вераць. Я хацела бы скончыць стрым матывуючым відэа Мікалая Статкевіча. Вы можаце вымкнуць яго і відавочна не глядзець, таму што гэта палітык, за якога я таплю, і я лічу, што ў пераходны перыяд у новай Беларусі іменно Мікалай Статкевіч павінен быць галоўным у краіне, таму што ён не здасць краіну, не будзе ціснуць на беларусаў з моўным пытаннем, ён вельмі лаяльна да гэтага ставіцца, але любіць Беларусь усім сэрцам.
І на міжнародній арені гэта той палітык, якой вядомы сваім здаровым глуздам і цікавымі ідэямі наконт Беларусі. Ва ўсім свеце Мікалая Статкевіча ведаюць і паважаюць, чым я ганаруся асабіста, таму што я часціна яго каманды. А моя каманда гэта цудоўныя, разумныя актывісты, якія і зараз, не гледзячы на ўсе пагрозы, не гледзячы на пагрозу прыватную, таму што дзейсна за намі палююць, нас спрабуюць рознымі спробамі выцягнуць з тых краін, у якіх мы знаходзімся. Але мы працягваем працаваць, таму што у нас ёсць мэта. Наша мэта – вольная Беларусь. Беларусь для нашых дзетак. Я хацела бы павярнуцца сваімі дзецьмі ў абсалютна новую краіну, якая мае перспектывы розвитку, дэмакратычнага шляху. Я вас люблю, давайте трошки з вами. І зараз я хотіла би так само звернутися до українських своїх сябров. Мої шановні українці, я буду спілкуватися з вами вашою мовою, нашою мовою, тому що я також є частина українського суспільства, хоча мені зробили заувагу і сказали, яка ти українка? Якої країни в тебе паспорт? Так що, не всі українці вважають, що якщо ти народився в Україні, цінуєш цю країну, зберігаєш мову, несеш в собі традиції, культуру, знайомиш з цим всім дітей своїх, ти все рівно дивись на свій паспорт. Це, мені здається, мені це загадує, знаєте, під час Радянського Союзу дуже важливо було, де ти живеш. Не де ти народився, а де ти живеш. І я завжди дивлячись на таких людей, мені здається, вони не відчувають, що ти можеш народитися будь-де і виїхати будь-куди, тому що мир на сьогодні настільки доступний, ти сідаєш в літак і через декілька годин ти в іншій країні, але при цьому ти не втрачаєш свої національні відзнаки. Тому якого кольору мені паспорт, мені здається, неважливо. Абсолютно. Тому що я своїм дітям передаю свій український досвід, і вони вже будуть, я сподіваюся, передавати його своїм дітям. І таким чином ці корінчики, які в нас залишилися на сьогодні, вони не будуть втрачені. Тому що, я нагадаю, могили моїх бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі, вони всі знаходяться в Білорусі і в Україні. Саме тому і Білорусь, і Україна одна у серці, а інша у душою. Тому так, Крим – це Україна. Крим, мабуть, зараз трошки не у тему, тому що ми перейшли у тему Миколая Статкевича, але я хотіла б відзначити. Поглядіть, як цікаво отримлюється. Москалі просили води, їм дали води. Про 7 год, правда, але воду не отримали, нехай черпають тепер, бігають з кастрюлями, з відерками, я не ведаю, з чим, у пательню можуть набирати. Води повно у Криму, повно. Іди і греби. І мене здивувала ситуація, я зараз, гэта без сарказму, але цікава рэч. Пам'ятаєте плакат «Нам хоч камні з неба»? Я бы тут была осторожна з словами, якими кидаешься, і тим більше плакатами. Хутчэй за все там зверху побачили, што неабходна ў Крым акупаваны камні з неба, каб навалаш адтуль сваліла. Яны і атрымалі. Камні з неба. Я нагадую, Крим – це Україна, це було, це є і так буде. І незалежно від того, який прапор зараз там лунає, це окупаційна історія. І наша мета швидше повернути прапори України на територію Крима, Донецьку, Луганську. Це все територія України і по-іншому бути не може. А той, хто цього не визнає, ідіть, мабуть, в перший клас, починайте з букваря, знову вивчати правила поведінки,
А хто більш-менш розумний, міжнародне право, яке свідчить про те, що окупаційні війська Московії ніякої юридичної сили в Україні не мають. Історія повторюється, Ромел пише, історія повторюється, новітній Гітлер і Дуче. Я абсолютно згоджу з вами, і я завсёды про гэта кажу, што калі б Нюрнберг праходзіў падвох з СРСР і Нямецчыны, калі б долбанулі па поўнай праграме за тое, што яны зрабілі, тады б, мабыць, былі зроблены. Немцы зрабілі вынік, таму што па іх жахнула вельмі добра. Акупацыйныя войскі СРСР не зрабілі вынікі, яны не былі пакараныя. І гэта вельмі важлівая гісторыя. І я лічу, што неабходна адчыняць крымінальнае праваджанне датычна тых ублюдачных стварэнняў, якія пры СРСР чынілі вось гэтыя жудасныя рэчы. НКУС ніхто не адмяняў. У Хатыні тое, што адбылося, замоўчваецца, але мяркуецца, што гэта далёка не... Гэта іншыя акупацыйныя войскі былі, скажем так, карэктна. Так што гісторыя яшчэ раз ставіцца па сваіх месцах. Я лічу, шчыра кажу, я лічу неабходным адчыняць на прадстаўнікоў СРСР, тых, хто яшчэ застаўся, асабістыя крымінальныя справы, і паслядоўна мы хаця будзем ведаць іх нашчадкаў, і ўжо нашчадкі павінны неяк адказваць за дзеі тых, хто забяспечыў, скажем так, іх усім неабходным. Деяким українцям паспорт не допомагає бути людиною, все одно залишається овочами. Дякую, там була вода з каміннями, так. Навіть більше потрібно плюс крокодилом мордоролу, так. Ви зараз запишаєте Крим, Майра Мак 1. Я ведаю, хуйло, ну давайте об'єктивно, хуйло любими способами спробує легалізуватися в Україні. Ну, слухайте, гэта іншае пытанне, ну окей, ну давайте пропустим, я не кажу, что так будзе. Беларускі народ ніколі не вызнае Крым расійскім, мы ўсе ведаем цудоўна, што ідзе акупацыйная вайна, ідзе вайна ў Донбасе з боку расіянцаў. Тут, ну, слухайте, яшчэ раз скажу, калі ты не вызнаеш Крым украінскім, гэта азначае, што ты дазваляеш любую краіну схапіць і, як сказаў адзін Г, там, дзе сапог москаля, там Расія. Не-не, ну, давайте, мы ж бачым кансервы, да, у Грузії, Абхазія, да, потым з Молдовы, Прыдністров'я зрабілі, Украіна, Донецк, Луганск. То бок, ну, москалі, я разумею, што тактычна, мабыць, яны неяк так у колы бяруць краіны, да, зараз асабіста небяспечна Украіна, там што яшчэ Беларусь тут стае небяспечнай краінай, але я лічу, што роўна тая гісторыя з санкцыямі, яна павінна зараз даць вельмі моцна па зубах хуйлу, таму што ён любіць казаць, што Беларусь гэта так, ну, плацдарм, нібыта спачатку там у Беларусі ўсё адбываецца, а потым на рашкі. Дык вось хуйло нагадвае, паглядзіце, як санкцыі працуюць у Беларусі. Чакайце, таму што яны у большай ступені за тое, што вы робіце з іншымі краінамі, чакаюць вас. І гэта будзе неаднаразовая акцыя. Я заўсёды цісну на тое, што калі ўводзяцца санкцыі ў Беларусі, яны павінны ўводзіцца таксама на рашку, таму што галоўным фінансаваннем, галоўным спонсорам тэрору ў Беларусі з'яўляецца хуйло. Як і спонсорам тэрору ва Ўкраіне, тэрору ў Грузіі. Зараз, ну, Молдова будзе казаць пра тое, што алё, гараж, што вы тут робіце, пашлі вон. Так што гісторыя з хуйлом, я лічу, што, ну, вось калі такая песня, што Беларусь выпрабоўвае на сабе нейкія рэчы, якія потым пераносяцца на рашку, ну, вось у аб'ёме неабходным для рашыстаў мы прапануем санкцыі перавесці, а ў чым пытанне? Не, абсалютна не. Досяна Додону, так.
Так, сябри, уже амаль гадзіна ночі, я пропоную згортуватися потрошечку. Ми вийдемо у такім форматі. Я сподіваюся, не вельмі гальмаваў інтэрнэт. Рулетку, на жаль, ён пакуль не цягне, але вось такой фармат, я гляджу, не сильно завісае, таму можна рабіць навіны ўжо з ОБС-кі, таму што ў тэлефоне працуе Streamlab, але гэта цяжка. Таму українці, мої любі, білоруси розуміли, що коли вони пензлюють в великій кількості на стадіон Динамо, вболівати за вашу команду вони дуже ризикують. Але, як я сьогодні написала в коментарі одному з відомих вболівальщиків українських, вас не 40 мільйонів вболівало. Додайте ще сюди трошки білорусів, тому що ми дуже переживали за вас. І я хотіла би привітати українську команду, яка вперше, підкреслюю, вперше вийшла в 1/4 фіналу. Ми не програли. Насправді, для мене українська команда, вона просто перегорнула ото, знаєте, як це українською краще сказати, от моя правда. Ну, по-білоруську меркавання, да? Є таке пригоже слово, меркавання. Яны перегорнули погляди, і тепер казати, що кривоногі футболісти, мені незручно, тому що українська команда показала, що такі не кривоногі, а м'яч кидаючи добре. Тому українська команда мене приємно здивувала в цьому році. Я почала за нею перше дивитися футбол. По-друге, не дивлячись ні на що, вони чудово зіграли. Я нагадаю, що під час матчу з Швецією частина команди була просто фізично вибита з гри. І плюс об'єктивно, я так трошки полазила в інтернеті, подивилася, що під час гри з Англією, Англія не виїжджала нікуди. Тобто вони були майже постійно в квадраті, де вони грають, в той час, коли українці налетали стільки, що просто я взагалі дивуюся, як вони вийшли на поле і ще могли бігати. Тому що ці постійні перельоти, ці постійні, ви ж розумієте, я бачу, після гри вони не йдуть відпочивати, вони йдуть здавати допінг-тести, це тягнеться певний час. Вони мають дочекатися цих допінг-тестів, вони вилітають. А що таке вилітати? Постійно ти розбираєшся. Я не розумію, чесно скажу, як там хлопці наші, українці, вони встигали ще відпочивати. Тому вони показали чудову гру і чудовий результат цього року. Я пишаюсь нашою командою і кажу їм слава Україні, побачимо вас на... Як мені казали, ще круче, це чемпіонат світу. Я вважаю, що, знову ж таки, як мені накидали в вуха мої друзі, чемпіонат світу, ми не програли, ні. Ми йдемо до чемпіонату світу, ровно про це я кажу. Міко зараз, Олекса, в чаті, я йому дякую за те, що він мене підтягнув інформаційно з цього приводу. Так, чемпіонат світу нас очікує, я вважаю, що там має бути українська команда обов'язково, тому, і ще раз скажу, я дуже пишаюсь українцями, я дуже пишаюсь футбольною командою України. Ще раз кажу, вони мене втягнули в цю секту, і тепер у вас є ще одна вболівальниця, яка буде кричати: давай, забивай, чорт побери, нафіга ти цей м'яч віддав. Ось так. Білорусі так само болели за вас. Так, я про то і кажу, що на стадіоні Динамо вельмі шмат людей було, вельмі приємно мені було, що там кричали «Слава Україні, живі Білорусь!». Не приходило повідомлення, що затримали людей, що кльово насправді, тому українцям дякую за те, що дали білорусам можливість ще на хвилиночку відчути свою єдність і побачитися з сябрами у великій кількості. Ви бачили, що трибуни Динамо були просто, я глядела фотографії, у величезній кількості, вони були забиті до відказу просто. Трибуни були забиті, на полі там не було де яблуку упасть.
Тому я дякую українській команді за те, що згуртували білорусів черговий раз. І я лічу, що таких цікавих подій повинно бути як можна більше. Так що дякую вам. Так набігли вже мої сябри. А я не те, що не бухаю, я не п'ю багато часу вже. Я з ним кожен день розмовляю, нема у нас часу. Аман. Так что глядим. Белоруссии так заболели. Да, мы дошли до уровня, я лічу так, я про гэта казала, я повністю погоджаюся з тобою. Так що дякую, сябри, працюємо, у яким часі нехто повинен набити роутер собі, повинен набити нормальний, якісний інтернет, знову буду щипати свого кума, щоб він мені допомагав, і вже долучимо рулетку, вже все наладила, там залишилося тільки знайти якісний рулетка, все, комусь проспати, якісний інтернет. Так что я вам щиро дякую за то, что вы были со мной. Коли ласка, не забывайте тих, хто зараз змагається за Білорусь, тому що за мусорський хряк можна отримати 2 годи хатньої хімії, а за коментар понабирать ідіотів отримати штраф у 900 рублів. Я жадаю нам поспіху, і ми обов'язково переможемо, тому що светлого в свете больше. Живи Беларусь, слава Украине, алга Казахстан и Путин хуйло. Сейчас Беларусь поднимается. Ведь вы цитата правильно. Видите, у нас уникальная ситуация. Это мы уже канализировали в миллионах. 80 минимум, реально 90% людей ненавидят Лукашенко. Той, кто будет иметь мужность, будет иметь шанс в этом жизни, разобиться уже лидерами города, а маловато країни. Той меняет владу, той формує новую. Зараз шанс для мужних людей. Потому что у нас немає інших шляхов, поміняти мирним шляхом владу, окремя протяг, підкреслюю, мирних масових протестів. 3,5% населення виходить протягом протестів, любая влада просто розвалюється. Шанси лічити не будуть, бо хто не веде, як вибух голова людей. Ти, хто дозволив на себе тяжкое змагання, весь за собой, ее боится пробовать. Лидером нельзя включить, и лидером нельзя брать. Лидером у нас робиться. Чим можемо почати протести? Нам треба вспомнити, що ми ж Білорусь певна партизанська політика. Треба, безумовно, треба не план, але треба сетка лідерів протесту. Сетка лідерів масового супротиву. Як потребування, стратегія вималювання потребування до виконавців. Всі розуміють, що Лукашенко Білорусь буде тільки кидати на цілі, що народ буде розділятися або робиться все більш бідним, хто не здолів з'їхати. Це неможливо допустити. І люди реалізуються. Все меняется, люди меняются. Один раз не отрималося, другий меняется ситуация, эта модель режима развивается. Навод сам керовник этого режима меняется. Спасибо. Ребята, спасибо вам.
производство. Это зараза опять ко мне пришла. А что атрымаецца з этого? Ну, не ведаю, што можа атрымацца. Кажу сумленна. Сумленна кажу, не ведаю. Залежыць ад вас. Я раблю толькі тое, што я могу рабіць са сваімі сябрамі і паплечнікамі. Мы даем вам магчымасць, даем вам шанец уратаваць сваё нармальнае жыццё, застацца в этой краіне, жыць, нормально жыць, нормально працаваць, гадаваць людзей, каб эта краіна не даградавала, і тэрыторыю не заселілі іншыя расы. Я могу толькі тое, што я раблю. Я ствараю магчымасці і заклікаю вас. Здолееце вы адгукнуцца на гэты заклік, знойдзеце ў сабе сілы. Все будзе нормально. Не здолееце, ну што ж. Я буду биться, пока здолею, пакуль живы, буду биться за Беларусь. Вы свободные люди. И если кого-то из свободных людей, кто, может быть, первым позвал вас, остановят, арестуют несколько человек, то это не остановит тысячи, десятки, сотни тысяч. Друзья, они понимают только силу. Мирно показать свою силу мы можем только собравшись вместе. Нас ничто не остановит. Стоп таракан! Ладу, народ! Разберись, кто ты, трус или избранник судьбы, и попробуй на вкус настоящий.